Узнагароды за выратаванне жыцця падчас самай крывавай вайны ў гісторыі. У Шаркаўшчынскім раёне надзвычайны паўнамоцны пасол Ізраіля ў Беларусі Алон Шохам уручыў спецыяльныя дыпломы і медалі праведнікаў народаў свету 5 сем'ям. Іх сваякі ў гады акупацыі дапамагалі выжыць яўрэям. З нашчадкамі тых, хто рызыкаваў усім дзеля чужога жыцця, сустрэўся Артур Смалякоў. Ад гэтых гісторый мароз па скуры, агонь, выбухі, крыкі людзей. Падчас халакосту ў Шаркаўшчынскім гета загінулі каля 1000 яўрэяў. Тых, хто выжыў, адзінкі. Барыс Саснавік эміграваў у Ізраіль яшчэ ў 90-х, але на малую радзіму вяртаецца часта. Чарговы візіт – магчымасць зноў падзякаваць тым, чые родныя ў вайну выратавалі яго сваякоў. Тады, ў 41-м, яўрэйская сям'я некалькі гадоў блукала па лясах і балотах, а мясцовыя жыхары дапамагалі ёй пазбегнуць встречи с фашистами. Это нечеловеческое что-то было, как они скитались, как дикие звери по лесам. И их в любое время, кто поймал, мог убить, выдать. Даже немцы платили за это, если бы выдали. Но были люди, вот эти люди, которые помогли, рискуя жизнью своих детей. Отец с матерью прятались в Варовне, а пришли немцы с полицаями, обыскали, все, в Варовню эту не зашли. А другой раз они прятались на чердаке, обыскали все, на чердак не зашли, случайно. А те люди, представляете, что они чувствовали, если бы их нашли? Сожгли бы дом, убили всех. Словы нашчадкаў тых, хто бачыў смерць, кранаюць да слёз, але побач з цемрай таго часу, як прамяні сонца, гучаць імёны беларускіх праведнікаў, якія рызыкавалі самым дарагім, каб выратаваць чалавечае жыццё. У кожнага ўласная гісторыя, але іх аб'ядноўвае агульная ўзнагарода. Сёння званне праведнікаў свету атрымалі члены 5 сем'яў Шаркаўшчынскага района. Надо показать всему миру, что были такие случаи, и такие случаи, они нам дают, так сказать, надежду, что тот Холокост, то, что случилось, не повторится. Израиль был создан, чтобы это не повторилось. Но в то же время нам нужны такие люди, которые были, есть и будут, которые нам соблюдают этот порядок и дают эту возможность и эту надежду, что это не вернется. Імёны праведнікаў з розных краін увекавечваюць у Іерусаліме на мемарыяле, прысвечаным Холокосту. Сёння ў гэтым спісе выхадцы з 44 дзяржаў. Гравіроўка на іх медалях запэўнівае: той, хто выратаваў одну душу, выратаваў цэлы свет. Шкада, што сапраўдных уладальнікаў узнагароды з кожным годам становіцца менш. Жалко, конечно, что все это не получили те, кому это присвоилось, те, кому надо. Что, допустим, 50 лет прожил всего лишь мой отец. Вот за этот подвиг, который совершили наши деды, наши родители, они благодарны всю жизнь. Это такие люди, которые действительно не жалели своей жизни, рисковали семьями. Беларускія і яўрэйскія культуры гістарычна пераплецены. Адсюль асаблівы менталітэт заснаваны на ўзаемнай павазе. Ён і стаў выратавальнікам у трагічныя гады, калі пад кругласутачнай вартай жылі пазначаныя жоўтымі зоркамі людзі. Сёння больш за 800 беларусаў, якія дапамагалі яўрэям выжыць падчас Вялікай айчыннай вайны, прызнаны праведнікамі народаў свету. Артур Смалякоў, Александр Петровецкий. Навіны Шаркаўшчына.